Пахаванне рускіх салдатаў 1812 года знойдзена каля вёскі Салтанаўка Магілёўскага района. Пра гэта гісторыкам паведамілі мясцовыя жыхары. Эксклюзіўнай інфармацыяй з намі падзяліўся магілёўскі гісторык і пісьменнік Мікалай Барысенка. Па яго словах, недалёка ад Салтанаўкі ў лясу знайшлі гузікі ад вопраткі рускіх салдатаў, а таксама частку шыняля. На апошнім дакладна бачна георгіеўская стужка, якая на дзіва вельмі добра захавалася. С 1812 года раскопками згодна законодавства будут займаться археологи Академии наук Беларуси. Зараз для их рыхтуется информационный лист с координатами места находки. Историки меркуют, что знойденная речи належит как минимум двум солдатам, которые загинули менавіта 11 червеня 1812 года. Тады у Салтанаўцы отбылся знакаміты бой помеж 7-м армейским пехотным корпусом генерала Раевского и 1-м французским корпусом генерала Даву. Там на поверхности были обнаружены пуговицы русского солдата, там около десятка пуговиц, крючки, застежки. Несомненно, они принадлежат 12-й пехотной дивизии генерала Колюбакина. Она, именно эта дивизия, ее полки в этом месте несли всю тяжесть боя на себе. Дарэчы, падобнае пахаванне другое па ліку на Магілёўшчыне. У 2012 годзе ў гэтых жа лясах былі знойдзены астанкі трох рускіх салдатаў часоў Напалеонаўскай вайны. Яны былі перазахаваныя ў Салтанаўскай капліцы.